Прывітанне, сябры. Гэта добры канал праекта «Гісторыя без межаў» і я, Лявон Казакоў. Сёння мы працягнем шпацыраваць па самых розных знакавых мясцінах, звязаных з гісторыяй нашага горада. І я запрашаю вас накіравацца ў раён Мінска, які раней меў назву Кашары. Сёння гэта невялікі паўвостраў у цячэнні Свіслачы паміж вуліцамі Пуліхава і Леніна. Між тым, менавіта з ім звязана некалькі вельмі цікавых фактаў з мінскай гісторыі. І на працягу бліжэйшых хвілін вы даведаецеся пра тое, чаму ж гэты раён носіць назву Кашары, што раней абазначала гэтае слова. Таксама вы пачуеце гісторыю пра рэвалюцыйна настроенага студэнта-недавучку, якому было наканавана стаць буйным мінскім прамысловым магнатам. А таксама пабачыце месца, дзе ўпершыню быў згуляны першы футбольны матч у гісторыі Мінска, дзе знаходзіўся іпадром імя Будзённага, на які аднойчы завітаў і сам Будзённы, а таксама дзе праходзіў славуты партызанскі парад 1944 года. Пра ўсё гэта ды не толькі пагаворым у бліжэйшыя некалькі хвілін. Заставайцеся разам з намі. Раён сучаснай вуліцы Чырвонаармейская быў заселены людзьмі з самых даўніх часоў. Вось толькі надта прэстыжным ды папулярным ён бадай што не быў ніколі. Галоўная праблема заключалася ў тым, што штогод вясною яго затаплівала Свіслач. Таму доўгі час гэты раён быў прыстанкам альбо прафесійных рыбаловаў, альбо дробных рамеснікаў. Сітуацыя памянялася карэнным чынам напрыканцы 18 стагоддзя, калі на гэтым участку горада вырашылі размясціць мінскі гарнізон. Ну і адпаведна пачалі будаваць казармы. У тагачаснай беларускай ды польскай мовах казармы гучалі як кашары. Вось адтуль і пайшла назва гэтага раёна. Ды і, ў прынцыпе, назва яго галоўнай вуліцы, якая ва ўсе часы мела гэтакае своеасаблівае мілітарысцкае адценне. На пачатку яна называлася Кашарская, крыху пазней перамінавалі у батальённую. У 1882 годзе яна стала Скобелеўскай у гонар генерала, які тут пажыў некалькі гадоў. Ну а пасля рэвалюцыі назва трансфарміравалася ў Чырвонаармейскую. Менавіта пад гэтай назвай мы ведаем гэтую вуліцу ў наш час. Неўзабаве пасля таго, як тут былі пабудаваныя казармы і размешчаны гарнізон, побач аднекуль з'явіліся недарагія кабакі, дамы, так бы мовіць, з нізкай сацыяльнай адказнасцю, ды і іншыя атрыбуты паўнавартаснага салдацкага адпачынку. Таму сучасная вуліца Першамайская, перпендыкулярная Чырвонаармейскай, была вядомая як вуліца Вясёлая. Ну а мост праз Свіслач каля сучаснага парка Горкага як Вясёлы мост. Зразумела, што раён гэты карыстаўся, мякка кажучы, скандальнай рэпутацыяй. Але кепская рэпутацыя раёна не стала перашкодай для Мікалая Якабсона, які ў 1883 годзе заснаваў на гэтым месцы машынабудаўнічы ды чыгуналіцейны завод. Сёння мы яго ведаем як станкабудаўнічы завод імя Кірава. Увогуле, біяграфія Мікалая Якабсона досыць нетыповая для сярэднестатыстычнага прамысловага магната. У маладосці ён адзначаўся вельмі нават радыкальнымі для свайго часу поглядамі. І за ўдзел у студэнцкіх хваляваннях у 1874 годзе быў нават выключаны з 3-го курса Санкт-Петербургскага тэхналагічнага інстытута. Але пасля гэтага Мікалай раптоўна забыўся пра свае сацыялістычныя перакананні і шчыльна заняўся развіццём уласнага бізнеса. Ён прааналізаваў эканамічную сітуацыю ў Мінску і зразумеў, што гораду не хапае буйнога машынабудаўнічага завода. Ён накіраваў свой праект гарадскім уладам, і тыя заплюшчылі вочы на спрэчнае мінулае колішняга студэнта і аказалі яму максімальную падтрымку. Як вынік, у 1883 годзе тут быў пабудаваны завод, які за кароткі час стаў найбуйнейшым падобным прадпрыемствам на беларускіх землях. Нейкі час з ім спрабаваў канкурыраваць так званы вакзальны завод, якім валодалі браты Ліўшыц. Але ў 1900 годзе, пасля смерці Мікалая Якабсона, ягоная жонка Берта пагадзілася аб'яднаць свае капіталы разам з братамі Ліўшыц у межах таварыства Якабсон, Ліўшыц і кампанія, якое за кароткі
кароткі час стала сапраўдным манапалістам у рэгіёне. Яго росквіт спыніла толькі рэвалюцыя. Але і пасля рэвалюцыі завод спачатку быў рэарганізаваны як завод «Метан», а пасля стаў станкабудаўнічым заводам імя Кірова, якім і з'яўляецца на сённяшні дзень. Калі дайсці да канца вуліцы Чырвонаармейскай, можна адшукаць і яшчэ адно знакавае месца для гісторыі нашага горада. Сёння тут раскінуліся гмахі гатэлю «Пекін», а таксама рэшткі сквера імя 40-годдзя кастрычніцкай рэвалюцыі. Але ў 19 стагоддзі гэтае месца было вядомае зусім у іншым кантэксце. Тут размяшчаўся так званы Кашарскі пляц. На пачатку ён адносіўся да ведамства мінскага гарнізона, і на ім адточвала навыкі сваёй страявой падрыхтоўкі не адно пакаленне салдат. Таксама тут прымаў урачыстыя парады мінскі губернатар. Ну а на пачатку 20-го стагоддзя яно стала вядомае зусім у іншай якасці. На пачатку тут праводзіліся выступленні цыркавых артыстаў, а таксама розныя спартыўныя спаборніцтвы. Ну а 29 чэрвеня 1913 года на гэтым месцы быў праведзены першы ў гісторыі Мінска афіцыйны футбольны матч. Не, гэта не быў першы матч у гісторыі беларускага футбола. У гэтым плане ўсіх абскакалі жыхары Гомеля, якія яшчэ ў 1911 годзе правялі не толькі першы афіцыйны матч, але яшчэ і чэмпіянат гораду. Але і матч на Кашарскім пляцы стаў знакавай падзеяй для гісторыі горада. У ім зайшліся каманды «Алімп», якая прадстаўляла мінскую гімназію, і «Макабі», у складзе якой аб'ядналіся працаўнікі гандлю і прамысловасці. З лікам 3-0 перамаглі гімназісты. Пасля рэвалюцыі новай старонкай у гісторыі Кашарскага пляцу стала адкрыццё Мінска іпадрома, якое адбылося 30 мая 1925 года. У адпаведнасці з модай тых часоў ён атрымаў імя камандарма першай коннай арміі Сямёна Будзённага. Быць можа, таварыш Будзённы і не быў геніем вайсковай стратэгіі і тактыкі, але ўжо ў канях ён разбіраўся выдатна, што і засведчыў у 1934 годзе, калі наведаў іпадром імя сябе любімага. Відаць, арганізатары тагачаснага конна-спартыўнага шоу добра ведалі густы камандарма, бо неўзабаве пасля яго заканчэння той не пашкадаваў цёплых словаў як у адрас кавалерыстаў, якія ў ім удзельнічалі, так і ў адрас пародзістых коняў, якія былі выгадаваныя на гаспадарках БССР. Ну а яшчэ адной слаўнай старонкай гэтага месца стала 16 ліпеня 1944 года, калі неўзабаве пасля вызвалення Мінска тут прайшоў 30-тысячны парад беларускіх партызан, які ўзначальваў камандзір 3-го беларускага фронта Іван Чарняхоўскі. Вось такая атрымалася гісторыя невялічкая мінскага раёна Кашары. Ну а новыя цікавыя гісторыі, факты, падзеі, асобы і мясціны, звязаныя з гісторыяй нашай мінуўшчыны, шукайце ў нашых наступных відэа. Ну а мне засталося толькі дадаць, што сёння разам з вамі быў Лявон Казакоў і праект «Гісторыя без межаў» на добрым канале. Калі вам спадабалася гэтае відэа, не забудзьцеся нас падтрымаць, паставіўшы лайк ды падпісаўшыся на наш канал. Ну а пакуль, да сустрэчы!